Чым незадаволены Лукашенко? Што вядома пра таямнічы выбух пад Мінскам і як Наталья Качанова рэкламуе экстрэмістаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко і аналізы. Адразу 3 сустрэчы сёння прайшлі ў Палацы Незалежнасці з губернатарам Валагодскай вобласці і міністрамі замежных спраў Венгрыі і Расіі. Сустракаючыся з расійскім губернатарам, Лукашенко нечакана выказаў незадаволенасць супрацай з Расіяй. Маўляў, дынаміка гандлю знізілася і не варта яе спісваць на рост курса даляра. Галоўная ж яго занепакоенасць – гэта дубляванне вытворчасці ў Беларусі і Расіі. Відавочна, што тут Лукашенко баіцца канкурэнцыі з расійскімі прамысловымі канцэрнамі. Каб пазбегнуць такога, ён заклікаў расіян спачатку праводзіць аналізы, а пасля запускаць новыя прадпрыемствы. Прасцей кажучы, Лукашенко хоча, каб у Расіі не будавалі новы завод, калі такая вытворчасць ужо ёсць у Беларусі. З іншымі гасцямі Лукашенко гаварыў пра вайну. Венгерскаму міністру замежных спраў Сіярту ён прадаставіў свой няхітры аналіз. Маўляў, калі Захад не спыніць пастаўкі зброі Украіне, то будзе вялікая вайна. Мы все больше и больше делаем шаги. Поверьте, Петр, я опытный уже политик, это вижу, занимался этим серьезно. Делаем шаги к полномасштабной войне с применением самого смертоносного оружия. То, что американцы там поставляют атаку с ракеты эти украинцам, они должны понимать, что они эскалацию осуществляет в этой войне. Россия с этим никогда не смирится, да и мы в том числе. Поэтому нам надо всячески этому противостоять, если мы не хотим, чтобы снова оказались в этом вот горячем котле не противодействия, а страшной смертоносной войны. Таксама Лукашенко, па яго уласных словах, аказаўся вялікім прыхільнікам моцнага і незалежнага Еўрапейскага Саюза і выдаў свой геапалітычны аналіз. Европейский Союз вместе с США, Китаем, может быть, Россия и Индия в какой-то степени являются сильными опорами нашего существования, нашей планеты. И если эту опору вырвать из-под этой системы, будет очень плохо для всех. Пра ратаванне Еўропы Лукашенко распавёў і падчас сустрэчы з расійскім міністрам Лаўровым. Яму Лукашенко сказаў, што яны, Расія і Беларусь, аказваецца, робяць нямала, каб утрымаць Еўропу і свет ад скатывання да небяспечнай мяжы. Што гэта за мяжа, застаецца таямніцай, але Лукашенко паабяцаў Лаўрову, што ён надзейны саюзнік Расіі, а быццам нехта сумняваўся. Ахоўнік Лукашэнкі, які сядзіць у турме, прадае свой дом за 1 300 000 даляраў. Гаворка пра Андрэя Уцюрына. І тут, напэўна, трэба нагадаць, хто гэта такі. Ён узначальваў службу бяспекі Лукашэнкі з 2007 па 2014 год. Пасля перайшоў на працу ў Рады бяспекі. У 19-м Уцюрына нечакана арыштавалі. Яму ў віну паставілі карупцыю на дзяржзакупках. Маўляў, Уцюрын загадаў, каб Белтэлекам падпісаў кантракт з расійскім дзялком. За гэта сам Уцюрын атрымаў неблагі адкат. У выніку былы лукашэнкаўскі фаварыт быў асуджаны аж на 12 гадоў калоніі, дзе ён знаходзіцца і зараз. Як і многія іншыя наменклатуршчыкі, Уцюрын атрымаў надзел у элітным пасёлку Дразды, але дабудаваць там дом ён не паспеў, бо пасадзілі. А пасля на будынак і ўвогуле наклалі арышт. Цяпер жа стала вядома, што з уцюрынскага катэджа той арышт знялі, а сам дом выстаўлены на продаж за вялікія грошы – 1 300 000 даляраў. Гэта можа быць намёкам на будучыню апальнага лукашэнкаўскага ахоўніка. Некаторыя нашыя крыніцы мяркуюць, што дазвол прадаць дом далі на самым версе. Пасля Уцюрын зможа выкарыстаць грошы за яго для пагашэння віны, а далей умоўна датэрміновая і на выхад, на работу ў Расію да сяброў. Як і многія іншыя беларускія сілавікі, Андрэй Уцюрын ураджэнец Расіі. Гэта пакуль толькі версія, але на яе карысць кажуць шматлікія іншыя прыклады. Лукашэнкаўскіх чыноўнікаў, якіх паказальна саджаюць за хабар на буйныя тэрміны, нярэдка ціха выпускаюць праз год-два і адпраўляюць кіраваць нейкім калгасам. Улічваючы даўнюю гісторыю адносін Лукашэнкі і Уцюрына і блізкасць апошняга да цела, перспектыва памілавання зусім не выглядае утапічнай.
Наталья Качанова патрабуе распаўсюджваць экстрэмізм на прадпрыемствах. Справа ў тым, што старшыня Савета Рэспублікі заклікала дырэктароў прадпрыемстваў распавесці супрацоўнікам пра медыя, якія нельга чытаць. Цытата. Напрыклад, ёсць сайты, чаты, на якія нельга падпісвацца. Можа, людзі пра гэта і не ведаюць. І першае пытанне не да гэтага чалавека, які не ведае, а да кіраўніка прадпрыемства ці арганізацыі, у якой ён працуе. Значыць, там не сказалі і не данеслі. Канец цытаты. Гэта смешна, бо пра некаторыя чаты ці медыя людзі могуць і не ведаць, але пасля такіх размоваў дакладна даведаюцца. Так чым не рэклама. Так што дзякуй, Наталья Івановна. Так, пераможам. Ці патрэбныя Беларусі людзі з добрым заробкам у цэлым і айцішнікі ў прыватнасці? Уладам можа і так, але сілавікам дакладна не. Цяпер яны затрымалі чарговага праграміста за каментары ў тэлеграм-чатах. Мужчыну запісалі ў пакаяльным відэа, дзе прымусілі агучыць сваю добрую зарплату – каля $4000. Ролік канал сілавікоў суправадзіў вось такім допісам. Цытата. «Трэба было ехаць у Європу і жыць там на $4000». Канец цытаты. Гэта настолькі красамоўна, што любыя каментары тут залішнія. Пазнаёмілася са смерцю. Дзяўчына з Віцебска знайшла сабе хлопца на сайце знаёмстваў, дамовілася з ім пра спатканне і знікла. Яе сябры забілі трывогу. У выніку мёртвае цела дзяўчыны знайшлі ў кватэры таго самага кавалера. Ён расказаў міліцыі такую версію, што дзяўчыну задушыў у парыве страсці, а як пазбавіцца ад цела не прыдумаў, таму зняў з цела ювелірныя упрыгожванні, прадаў іх і тупа сеў піць дома побач з трупам. Цяпер хлопец пад вартай, на яго завялі крыміналку за забойства. Пікетаваў левай нагой. Афіцыянта з Івацэвічаў затрымалі і аштрафавалі, бо сілавікам не спадабалася яго левая нага, а дакладней татуіроўка на ёй. У хлопца была набітая пагоня і надпіс «Жыве Беларусь». У выніку яго затрымалі, а пасля судзілі. Суд прызнаў татуіроўку на назе пікетам, на які не даў дазволу райвыканкам. Сумныя навіны пра палітвязняў. Журналіст Андрэй Пачобут, асуджаны на 8 гадоў, знаходзіцца ў штрафным ізалятары і не атрымлівае патрэбных лекаў, якія неабходныя яму штодня. А Паліна Шарэнда-Панасюк атрымала спатканне з роднымі. Яны расказваюць, што жанчына выглядае вельмі кепска. Яна таксама мае праблемы са здароўем і ёй таксама не даюць патрэбныя лекі. Паліна нават баіцца, што можа не дажыць да вызвалення. Нагадаем, што пасля прысуду ў 2,5 гады Шарэнду-Панасюк катавалі за кратамі невыноснымі умовамі і пастаянным карцарам. У знак пратэсту яна галадала і адмаўлялася ад беларускага грамадзянства. У выніку улады ўзмоцнілі ціск. Паліну аж двойчы судзілі за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі, дадаўшы ёй тэрмін за кратамі. Апошні суд прайшоў сёлета. Беларуская загадка. Колькі сілавікоў трэба, каб пасадзіць адзін саджанец у Чэрыкаве? Варыянтаў адказаў 3, 4 ці 6. Правільнага адказу, калі шчыра, мы і самі не ведаем. Калі ведаеце вы, то можаце напісаць у каментарах. Выбух ад КДБ. Уначы 5 кастрычніка каля чыгуначнай станцыі Азарышча пад Мінскам адбылося нешта незразумелае. Мясцовыя чулі моцны выбух, але афіцыйныя органы нічога не паведамлялі. Хіба толькі ратавальнікі коратка адказалі пра нейкія вучэнні. Інтрыгі дадавала і тое, што Азарышча з'яўляецца асноўнай станцыяй для пагрузкі вайсковай тэхнікі ў раёне Мінска. Цяпер жа былыя сілавікі суполкі Байпол агучылі сваю версію падзей. На іх думку, гэта сапраўды былі вучэнні, але вельмі незвычайныя. Маўляў, такім чынам КДБ правяраў міліцыю і іншыя службы. Па словах прадстаўніка Байпола Зарава, вайсковец-падрыўнік заклаў выбухоўку так, каб яна не пашкодзіла чыгуначнае палатно і не прывяла да спынення руху. Пасля выбуху усе размешчаныя паблізу воінскія часці, а таксама спецслужбы былі паднятыя па трывозе, а ў памяшканнях чыгуначнікаў яшчэ да выбуху заселі прадстаўнікі КДБ, якія пільнавалі будучае месца здарэння. Пасля гэтага ў вушык былі абвешчаныя 3 чалавекі, бацька і 2 сыны, імёны якіх не называюцца. Пра іх затрыманне таксама нічога не вядома. Байпол робіць выснову, што калі гэтыя мужчыны сапраўды прымалі ўдзел у вучэннях, то іх маглі альбо увогуле не шукаць, альбо затрымаць, а пасля адпусціць. На такія думкі наводзіць цікавы факт. Байполаўцы кажуць, што тэлефоны падазраваных працуюць і не выключаныя, што дзіўна, бо калі б гэта былі дыверсанты, то ў першую чаргу яны б пазбавіліся ад зарэгістраваных
напяленых на сябе мабільнікаў. Ну і таксама ані сілавікі, ані прапаганда пра таямнічы выбух не казалі ані слова. Не было ані абурэнняў, ані абвінавачванняў у бок захаду, украінцаў ці апазіцыі. Таму падобна, што гэта на самой справе магла быць імправізаваная трэніроўка спецслужбаў. Я бацькі зноў грызуцца. Гэтым разам адлуп ад калегі па цэху атрымаў адыёзны азаронак. Па яму прайшоўся палітычны аглядальнік СТБ Ілля Бягун. У сваім тэлеграме ён узгадаў сумнавядомы эфір азаронка, дзе апошні змешваў з брудам айцішнікаў. Тады азаронак і яго госць Пятроўскі прыйшлі да высновы, што беларускія айці-спецыялісты не стварылі нічога карыснага для дзяржавы. Маўляў, ані штучнага інтэлекта, ані айфона, ані соцсеткі, не тое, што сілавікі, ад якіх відавочная карысць. У адказ на гэта Бягун ахарактарызаваў выкід азаронка так, цытата: «Ашалелы папулізм памножаны на клішэйную прапаганду пад выглядам ідэалогіі і патрыятызму». Канец цытаты. Дарэчы, гэта ўжо не першы раз, калі азаронак палохае ці раздражняе лукашэнкаўскіх прыхільнікаў. Раней гродзенская кіраўніца праўладнай партыі «Белая Русь» Святлана Вараніца заяўляла, што не хоча, каб яе краіна станавілася азаронкаўшчынай. Цяпер гісторый, калі жаба есць гадзюку, стала на адну болей. Галя! У нас адмена. Незвычайны спосаб зарабіць прыдумаў малады магілёўскі касір. Ён рабіў адмену чэкаў на касе, а грошы забіраў сабе. Такім чынам хлопец зарабіў няшмат, усяго 1000 рублёў, але яго махінацыі гаспадары крамы заўважылі на камерах відэаназірання і звярнуліся ў міліцыю. Цяпер у знаходлівага касіра замест грошай крымінальная справа і куча праблем. Рэпетыцыя зімы ў Беларусі. Сёння снег як мінімум у Мінску, Магілёве і Віцебску. Непагадзь суправаджаецца шквалістым ветрам. Чакаецца, што ўсё гэта будзе яшчэ і з галалёдзіцай, так што будзьце асцярожнымі і беражыце сябе. Ну і па сумнай традыцыі пачаўся снег і пачаліся аварыі. ДТЗ адбыліся ў Оршы, Дрыбені, Полацку і іншых гарадах. Вось такія навіны чацвярга. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.